Велізарная колона балельшчыкаў пад кіраўніцтвам барабаншчыкаў накіроўваецца да стадыёна. Ажыятаж у горадзе неверагодны. Амаль кожны чуў пра тое, што ў Брэст прыязджае барысаўскі батэ. У аматараў футболу цікавасць да так званай бітвы года за чэмпіёнскі тытул вялікая. За 5 дзён да супрацьстаяння былі прададзеныя ўсе квіткі, таму падтрымка 12-га гульца берасцейцам гарантавана. Все зависит от того, как будут настроены игроки, какой будет настрой болельщиков, какая будет поддержка. Приехали с Гродно поддержать брестчан. Город от Богом вперед! Брест должен забить как минимум 2 гола. Может быть 2-0, может быть 2-1. Динамо Брест чемпион. Ужо з самага старту нашы гульцы пачалі штурмаваць уладанне Антона Чычкана. На 6-й хвіліне ў Дынамо Брэст было 2 магчымасці забіць. Дзянісу Лапцеву і Міхаілу Гардзійчуку не пашанцавала. Барысаўчане тут жа пайшлі ў адказ. Неманія Міліч галавой прабіў у рукі Александра Гутара. У далейшым гульня больш праходзіла ў цэнтры поля. Толькі пад канец першай паловы рэальная магчымасць забіць з'явілася ў батэ. Ігар Стасевіч у сваёй фірмовай манеры перайграў Габі Кікі і моцна прабіў, але фенаменальны сейв стварыў Александр Гутар. 0-0 пасля першага тайма. Пачатак другой паловы гульні склаўся ўдала для берасцейцаў. На 46-й хвіліне Міхаіл Гардзійчук дакладна прабіў створ. У Антона Чычкана не было шансаў выратаваць сваю каманду. 1-0. Дынамо Брэст наперадзе. Пасля гола футбалісты Марцела Лічкі вырашылі згуляць другім нумарам і пралічыліся. Спачатку паўабаронца батэ Дмітрый Бага трапіў у штангу, а ўжо на 53-й хвіліне Станіслаў Драгун замкнуў прастрэл Максіма Скавыша. 1-1. У канцы сустрэчы ў абедзвюх каманд было па аднаму моманту, але больш галоў гледачы не ўбачылі. Баявая нічия на брэсцкім. Мы хотели выиграть, батэ хотела выиграть. Таких бы матчей побольше бы. Были в каких-то моментах лучше мы, в каких-то были моментах лучше батэ. Не зря они стали чемпионы и постоянно играют в Еврокубках. Была очень интересная игра. Спасибо болельщикам. Можно было, конечно, 3 хода получше сыграть. Было видно, что Брест уже подустал. К сожалению, мы не воспользовались этим. Вот. В принципе, закономерный, я считаю, результат, конечно, такой встречи. Хорошая команда Брест. Я считаю, мы могли выиграть, и они могли. Атмосфера на стадионе чисто футбольная. На такой атмосфере играется в одно удовольствие. Поэтому чем больше будет таких примеров в нашей стране, тем лучше будет для всего белорусского футбола. Часами от нас были лучше, и потом была пассаж, когда мы зase их тесняли. Там было много возможностей до забития голу, только были один для нас и один для батэ. Ale ja думаю, že сегодня to byl большой праздник. Stadion, болельщики, 10 000 человек. Думаю, неплохая игра. Дынамо Брэст працягвае займаць першае месца ў турнірнай табліцы, апярэджваючы батэ на 5 ачкоў. Але наперадзе ў беласініх немалая колькасць цяжкіх сустрэч, да якіх трэба аднесціся з максімальнай сур'ёзнасцю. Руслан Галах, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія Брэст.